Для беларускага пэну за мяжою працуюць каля 30 беларускіх выдавецтваў. Прывалююць у іх партфоліа кнігі па-беларуску, але хапае і па-расейску. Днямі ж вакол апошніх разгарэлася дыскусія, якая пачалася з пытання на сустрэчы з нобелеўскім лаўрэатам Алесем Бяляцкім. Кіраўнік выдавецтва «Камунікат» Ярослаў Іванюк запытаўся, працягваць яму друкаваць кнігі толькі па-беларуску, ці варта звяртацца і да расейскамоўных. І адказ былога палітвязня да кіраўніка праваабарончага цэнтру «Вясна» быў бескампрамісны. Калі мы хочам захавацца народам на бліжэйшыя 200 гадоў, мы павінны выкарыстоўваць беларускую мову, таму што без мовы мы размыемся. Нас проста расцягнуць на кускі. Гэта зразумелая сітуацыя. Таму абсалютна правільна. Трэба выдаваць кнігі на беларускай мове. Па-расейску кнігі трэба выдаваць у Расеі. Вось там трэба выдаваць беларускіх пісьменнікаў па-расейску. На выказванне адразу ж адрэагаваў другі знаны экс-палітвязень, паліттэхнолаг і літаратуразнаўца Александр Фядута. Ён акурат з тых, хто піша кнігі па-расейску. Я знайду выдаўца ў шмат якіх краінах, у тым ліку на расейскай мове. Гэта не пытанне. Пытанне ў тым, ці магу я выдавацца ў беларускіх выдавецтвах па-за межамі Беларусі, бо ў сучаснай Беларусі не надрукуюць ні Бяляцкага, ні Фядуту. І тут пытанне не ў мове. Кіраўніца культурніцкай і медыаарганізацыі «Годна» Аліна Герашченка мяркуе, што канцэнтравацца трэба не на крытыцы людзей за мову, а на падтрыманні тых, хто стварае па-беларуску. Выдае там хтосьці кнігу, там той же Саша Філіпенка, выходзіў уже пераклад кнігі на беларускую мову. І вельмі добра, наколькі я чула яго, даволі добра яна прадавалася. І вот гэта варта падтрымліваць. І я думаю, што мы самі тады будзем ствараць запыт, і адпаведна тыя, хто ствараюць культуру, яны будуць гэты запыт улічваць і перакладаць на беларускую мову. Яшчэ адзін літаратурны дыспут вакол берлінскага кніжнага кірмашу расейскамоўнай літаратуры «Бебель-плац». На імпрэзу і яе беларускіх удзельнікаў звярнуў увагу пісьменнік Коля Суліма. Ён мяркуе, што «Бебель-плац» нармалізуе існаванне агрэсіўнай расійскай дзяржавы, што даказваюць нават фармулёўкі на сайце. Напрыклад, страшная вайна ва ўкраіне бяскарна працягваецца, і ані згадкі, хто яе пачаў. Затое на гэтай жа старонцы 3 разы згадана рускамоўны і раз Расея. Навошта? А каб чытач ні на секунду не забыўся, што насамрэч хвалюе кірмаш «Бебель-плац», а менавіта падтрымка і абарона рускай культуры, закалыхванне еўрапейскай публікі. У той час, як украінскую культуру знішчаюць пры дапамозе кіраваных бомбаў, ракет і дронаў. Адчуйце розніцу. Днямі ж Лявон Вольскі адмяніў свой планаваны выступ на летнім варшаўскім фестывалі «Out Loud». Ён меўся пець на адной сцэне з Би-2, Noise MC, Манетачкай, Макарэвічам і Грабеншчыковым, музыкамі з выразнай антываеннай пазіцыяй. Так супала, што 12 чэрвеня, то бок у час нашага меркаванага выступу, людзі, якія вызнаюць іншыя, адрозныя ад нашых каштоўнасцей, будуць святкаваць так званы Дзень Расеі. Выступ Вольскі ў гэты дзень можа быць няслушна зразуметы і нават выкарыстаны варожымі сіламі ў іхных дэструктыўных інтарэсах. У праграме фэсту цяпер заяўленыя 2 беларускія гурты «Дай дарогу» і «Джей Морс», а ў каментарах пад заяваю Вольскага рэзкі кантраст меркаванняў ад павагі і падтрымання да шкадавання і расчаравання. Як мяркуе Аліна Герашченка, усе гэтыя дыскусіі ў выніку пра дэкаланізацыю і абарону беларускай суб'ектнасці. Задаваць сабе пытанне, калі мы ўдзельнічаем альбо выдаемся той мовай, якой мы выдаемся, ці ўдзельнічаем нейкай там пляцоўцы, ці дапамагае гэта нам быць бачнымі як асобная культура, як беларуская культура, як асобнае грамадства. Ці гэта вводзіць нас в тую ж расейскую рамку, дзе беларуская становіцца часткай всего рускаязычнага. У Беларусі тым часам прапагандыст Грыгорый Азаронак задаўся пытаннем, ці патрэбная беларуская мова тым, хто размаўляе па-расейску. Адзін з удзельнікаў ток-шоу прапанаваў зрабіць заняткі беларускай мовы факультатыўнымі, а іх і так усяго ад 1 до 3 на тыдзень. Прадстаўнік жа Мінабароны заявіў, што да 50% новабранцаў хочуць прымаць прысягу па-беларуску. У фінальным апытанні 69% залы падтрымалі тых, хто адстойваў неабходнасць беларускай мовы. Азаронак же застаўся собой. Самое главное, чтобы наша молодежь, наши дети знали родные белорусскую мову и родной русский язык.
І вяртаючыся да кніг, летась 7 дзяржаўных выдавецтваў, падпарадкаваных Мінінформу, выдалі 149 кніжак па-беларуску, ці палову ад усіх надрукаваных, піша Белта. Але гэты факт суіснуе сёлетнюю справу кнігароў. Тады затрымалі 10 асобаў. Выдавец Зміцер Колас дасюль за кратамі, а 4 незалежныя выдавецтвы прызнаныя экстрэмісцкімі фармаваннямі. Марыя Сысой, Белсат. В нашу студию завітала Тетяна Нядба із старшиня білоруського пену. Добрый вечер, Тетяна. Добрый вечер. Написала ты вось акурат, калі гэтая дыскусія разгарэлася ў Фейсбуку, што лічыш кнігі расейскамоўных беларускіх аўтараў часткай беларускай літаратуры, а вот калі б я альбо ты пачалі б пісаць па-польску, нават, ну там, скажем, пра Беларусь, ці былі б мы таксама ў гэтым сэнсе беларускімі літаратарамі, так? Ну, безумоўна, па-першае, калі б мы сябе так ідэнтыфікавалі самі, што немалаважна ў кантэксце гэтай дыскусіі, але таксама шмат залежыць ад нашага кантэкста, у якім кантэксце мы пісалі бы гэтыя кнігі. Я хочу нагадаць, што у нас ёсць ужо такі нават перыяд, які называецца шматмоўная літаратура Беларусі, і там ёсць кнігі напісаныя і на польскай мове, і на лаціне, і ў пачатку 20-го стагоддзя вялікі кавалак літаратуры пісаўся таксама на ідыш. Усё гэта ў пэўным сэнсе частка нашай літаратуры, хаця тут я хочу сказаць, што гэта не азначае перацягванне коўдры на наш бок, так як бы выключна. Мы не робім гэта толькі часткай толькі нашай літаратуры. На мой погляд, у сённяшняй сітуацыі наогул вельмі рэдка, калі можна казаць пра выключную прыналежнасць да аднаго кантэксту, хутчэй можна казаць пра прыналежнасць да некалькіх кантэкстаў. Але калі мы звернемся да, уласна, гэтай дыскусіі завочнай паміж Алесем Беляцкім і Александром Федутам, ці ўвогуле тут ёсць нейкі прадмет дыскусіі? Бо чамусьці, ну, усіх, як бы гэтае пытанне вельмі моцна закранула. Так? Ну, глядзіце, тут, напэўна, ёсць гэтае пытанне, якое непазбежна выклікае вялікую колькасць эмоцый, бо некаторыя людзі могуць адчуваць сябе выключанымі. Пры гэтым, што натуральна, і гэта менавіта выклікае эмоцыі, на мой погляд. Таксама у гэтай гісторыі канкрэтнай з Александром Федутам і Алесем Беляцкім, заўважце, была скажоная першапачатковая цытата Алеся Беляцкага, якая выклікала такі рэзананс. Потым, калі Яраслаў Іванюк удакладніў гэты адказ Алеся Беляцкага, ужо градус эмоцый спаў. Ну і само пытанне, безумоўна, калі ёсць недахоп рэсурсаў, а ён ёсць, чаго ж тут хаваць, то, канешне, кожнаму хочацца знайсці для сябе гэты кавалак увагі, а у нас, але для літаратараў, як для любых творцаў, гэтая увага, яна бесцэнная, яна частка творчасці, яно тое, што натхняе, і тое, што інспіруе, і тое, што дапамагае працягваць ствараць штосьці, гэтая увага чытача. Вось жа ў нас у сітуацыі, калі мы адцятыя, як бы адрэзаныя ад чытача, адрэзаныя ад сваёй аўдыторыі, мы гэтай увагі не маем, і гэта заўсёды хваравітая, вось гэта пошукі гэтай увагі, хваравітыя пошукі свайго чытача і месца пад сонцам. Ёсць яшчэ таксама меркаванне пра тое, што кнігі, нават беларускіх аўтараў, напісаныя па-расейску, яны больш даступныя для чытача. Ці гэта так? Безумоўна, у сюжэце мы ўжо чулі пра тое, як шмат у двукосці, наадварот, вельмі мала вывучаецца беларуская мова ў школах. І чаго тут зноў жа хаваць, што ладная частка беларусаў са складанасцямі чытае па-беларуску. Гэта ўсё вынік, безумоўна, той недастатковай адукацыі, которую мы сёння маем на беларускай мове ў школе. І, нагадаю, у нас няма ніводнай вышэйшай навучальнай установы на беларускай мове, што таксама ўплывае на валоданне насельніцтвам, валоданне людзьмі, беларусамі беларускай мовай. І шмат хто з беларусаў можа абраць для чытання кнігу па-руску, а не па-беларуску, толькі таму, што будзе прасцей яе чытаць. Вяртаючыся да маіх студэнцкіх гадоў, у нас была нават такая практыка на факультэце журналістыкі, што выкладчыкі, якія выкладалі свае дысцыпліны па-беларуску, мелі падвышаны нейкі аванс, дадатак неяк, калі можна казаць, да заробку. Таму нават там вышэйшую матэматыку, частку такіх агульных дысцыплінаў выкладалася па-беларуску, з чым можна сказаць, што мне пашанцавала. Калі мы скажам пра гэтае дыскусійнае пытанне, яно зачапіла нават прапагандыста Азаронка, вось выйшла ток-шоу таксама на дзяржаўным тэлебачанні, дзе задаваліся гэтым пытаннем. І паставілі пытанне ўвогуле так, ці патрэбна расейскамоўным беларусам беларуская мова. Ну, мне падаецца, што это глупае абсалютна пытанне. Апрыёры па змоўчванню, бо беларуская мова
сапраўды, па-першае, яна з'яўляецца адной з дзяржаўных моў, па-другое, яна сапраўды з'яўляецца у параўнанні з расейскай у вельмі цяжкім такім становішчы, пра што вось мы кажам. Ну, на мой погляд, беларуская мова крытычна неабходная ўсім беларусам, усёй беларускай нацыі, незалежна ад таго, на якой мове размаўляюць беларусы ў побыце. Бо гэта і пытанне захавання нацыянальнай ідэнтычнасці, нацыянальнай памяці, гэта пытанне супраціву русіфікацыі, гэта пытанне ўвогуле таго, што беларуская літаратура або іначай прастора беларускай мовы, беларуская літаратура на беларускай мове, гэта прастора свабоды, гэта прастора вось гэтай нязгоды з дыктатурай, нязгоды з гвалтам, гэта прасторы свабоды думкі. І гэта тое, што дае беларускамоўная літаратура нам, як нацыі, незалежна ад таго, на якой мове мы размаўляем у побыце.